На гэтых выхадных я планую пайсці і набыць літраў 5 пітнай вады. І таксама крыху ежы, якая не псуецца. Можа, яшчэ здыму крыху наяўных грошай. На гэтым усё. That's all. You know, I'm trying to be safe. Ведаеце, я намагаюся захоўваць спакой унутры сябе. Просто быць напагатове, усведамляць, што адбываецца. Ты не можаш уплываць на тое, што адбываецца вакол цябе, бо не можаш гэтага кантраляваць. А калі я не магу кантраляваць, я не магу і перажываць праз гэта. Like, get stressed about it. Every day the same stories. Кожны дзень адно і тое ж. Вайна можа пачацца праз 2 гады, можа пачацца праз 5 гадоў, праз 10. То бок яна можа пачацца ў любы момант. Але што ты будзеш рабіць? Ці ты з'едзеш у іншую краіну? Я не ведаю, мой план такі. Я проста жыву і не думаю, што мы можам нешта змяніць. I don't think so that we can change anything. I'm making plans. У мяне ёсць план для сябе. Што мне рабіць, калі я больш не буду адчуваць сябе ў бяспецы? Што я буду рабіць, што будзе рабіць моя сям'я? І разуменне сваіх планаў – гэта тое, што дапамагае адчуваць сябе добра. I will do. Люди вообще-то живут своей жизнью спокойно, часто нас вообще-то страха нет от этого всего это. Ну, только в медиа там создают какой-то шум такой, но говорю, мы здесь мирно живем, у нас за 30 лет всегда мирно вот эта улица, и город очень мирный вообще-то такой. I just see that people are... Я бачу, што ў медыа пра гэта гавораць, але я фокусую сваю увагу на рэчах, якія, уласна, я магу рабіць, каб захоўваць мір у сабе і ў сваёй сям'і. my peace and peace of my family. We talk with family, you know, like we talk. У сям'і мы гаворым пра тое, хто з'едзе, а хто застанецца, што мы плануем рабіць. А таксама пра тое, калі наступіць момант з'язджаць, а не чакаць, калі ўсё пачнецца. Я думаю, гэта разумна. І да таго ж планаванне дапамагае зніжаць градус стрэса. Less stressful than you have to plan, so yeah. Yeah, and it's becoming maybe more and more scary. Так, мне становіцца ўсё страшней. Мы гаворым пра мілітарызацыю свету, і ты бачыш вакол сябе больш і больш салдат, і разумееш, што ва ўсяго гэтага сапраўды ёсць патэнцыял стаць нечым большым. І ў некаторым сэнсе стаць нечым больш рэальным, на жаль. Вы верыце ў абарону НАТО? Так, гэта тое, што дапамагае трымацца. That's what I'm like trying to hang on as like yes, a promise and Так, спадзяюся, я веру. I hope I do. NATO? НАТО? Не, зусім не. Я думаю, калі нешта здарыцца, мы застанемся сам-насам. Так, мы застанемся сам-насам, і я не ведаю, наколькі добра Літва гатовая. Know how well Lithuania is prepared. This is why people are not thinking at all. І гэта прычына, праз якую людзі не думаюць пра вайну. Бо ўрад не думае ні аб чым. Не думае так, як павінны. Яны проста змагаюцца адно з адным, прамываюць людзям мазгі, вырашаюць, хто з іх найлепшы. І гэта лайно працягваецца і працягваецца. Днямі здарылася нешта сапраўды важнае. Налёт дронаў на Польшчу. І што зрабіла НАТО? Яны гаварылі. Проста пагаварылі, і ўсё на гэтым. Just talk. And that's it. I have very different Вакол мяне ёсць вельмі розныя людзі. Ёсць людзі, якія з'ехалі на лета. Яны сапраўды набылі квіткі, каб не быць у гэты час у Літве. Ці ў іх ёсць план, як з'ехаць. А іншыя людзі проста адмаўляюць саму магчымасць вайны. Яны кажуць, у нас ёсць НАТО, таму няма пагрозы. Думаю, сама я недзе пасярэдзіне. Я разумею, як важна захоўваць спакой, як важна захоўваць кам'юніці, але ў той жа час у свеце адбываюцца рэчы, у якія ты не можаш паверыць. І тады ты думаеш, а чаму мы іншыя? Такое пачуццё ў мяне таксама ёсць. like there's this feeling as well. If people are not protected, Калі людзі не будуць самі абараняць сваю краіну, ніхто не прыйдзе і не абароніць яе. І тады ўсе проста разбягуцца. everyone is gonna run away, like always. People I know, they don't. Людзі, якіх я ведаю, не маюць канкрэтнага плана, што рабіць, калі нешта здарыцца. Але мы чытаем сацыяльныя сеткі і навіны. Дзяржава падбадзёрвае нас рыхтавацца. Напрыклад, мець заплечнік кшталту трывожнага заплечніка, каб хутка зарыентавацца, калі дзень Х прыйдзе. Я разглядаю для сябе магчымасць далучыцца да ваенізаванай структуры.
Але пакуль я толькі думаю пра гэта. military organization, but I'm just still considering. Калі мы ўжо закранулі вучэнне, на ваш погляд, чаму ўсё ж расійскія і беларускія бакі зменшылі маштаб вось гэтага мерапрыемства? Россия концентруецца на Украіне, у іх няма залішніх рэсурсаў, якія яны маглі б паслаць на гэтыя вучэнні ў Беларусь. Калі сапраўды на гэтым усё застанецца, колькасць вайскоўцаў і расійскіх і беларускіх, якія будуць прымаць у гэтых вучэннях, будзе абмежаванай, гэта хутчэй такі добры сігнал, таму што хутчэй за ўсё не плануецца нейкая дадатковая эскалацыя, якая можа прывесці да вельмі непрыемных падзеяў. Не будет никакого нападения. Ничего он против Литвы не имеет. Мое такое мнение. Дальше я... А тут много белорусов вообще живет? Но если так посмотреть, в принципе, где-то 1/3, да? Ну да. Плюс-минус, 1/3? Да, 1/3 людей, которые родились в Беларуси, потом, как стала граница, люди, которые здесь уже жили, семьи, то они так и остались. Ага. А у вас есть белорусские родственники? Да. Тоже? Да, Общаетесь? я сама там родилась. А вы тоже? в Беларуси родилась, И здесь переехавши. И вот там с той стороны границы или где-то еще дальше? Да, я около Ашмян. Ага. Ну, а сюда замуж вышли и осталась здесь. Ну вот В советское время. расскажите, вот как сейчас относятся к белорусам? Работаем. И знакомые ездят, и... Нет, люди как люди. А что нам враждовать? Что нам делить? Нам нету чего делить. Небо, так оно общее, воздух общий. Не надо просто, чтобы назревал бы конфликт, не надо накручивать людей по поводу этого. Это просто политика такая, что давайте. Это абсурд, просто абсурд. Я не верил до последнего в то, что будет война. Почему? Потому что это, в принципе, противоречит здравой логике. Как мы теперь уже знаем, здравой логики там нет, поэтому случилось то, что случилось. Я, кстати, проснулся, меня разбудил звонок друга, во сколько там, в 4 или в 5 утра, когда начались обстрелы. И как раз моя первая мысль была про то, что, боже, сейчас же отключат интернет, а у меня не сдана работа. И я быстро вскочил, включил компьютер, начал доделывать работу. Потом случился прилет, но это, как я потом уже понял, был не то чтобы прилет, а ракета упала, и она не сдетонировала. То есть ее, видимо, сбили, она не сдетонировала, но сдетонировало топливо. И этого было, поверь, достаточно, чтобы до меня быстренько дошло, что происходит. И, уже немножко по-другому воспринимал все, что вокруг. Я не планировал уезжать сразу, и так как я журналист, нормально. То есть не нормально, конечно, пойду работать. И, собственно, пошел работать. Первые пару дней там я работал, но до меня быстро стало доходить, что мой паспорт, он совсем не способствует моей работе. А потом заблокировали банковский счет, и стало понятно, что нужно уезжать. И, собственно, я уехал. Так как раз сложилось удачно, что семья была в Минске в это время, потому что как раз родилась Стефания, и ей был месяц. То есть если бы мы были там все вместе с ребенком, которому месяц, понятно, что про эвакуацию не шло бы речи, потому что машины у нас не было там, и то, что там творилось на вокзалах, я думаю, все помнят. Было довольно сложно выехать оттуда. У меня в машине теперь всегда полный бак. Потому что, понятно, что если что-то вдруг наступит завтра, то ты просто уже не заправишься, и консервы уже не купишь. То есть это должно быть заранее. Исходя из того, что, из той повестки дня, которую мы имеем на сегодня, мне кажется, это мое субъективное мнение, что война будет. Но не сейчас. То есть не завтра, не послезавтра, и, наверное, не через полгода. Но пока все идет к тому, что этот залет дронов в Польшу, вся риторика, например, эта новость прошла довольно незамеченной, но была опубликована книга, которая написана, кажется, Лавровым, которая называлась «История Литвы». Что-то такое. И понятно, что там про
ну, это подготовка почвы, ну, для дальнейших действий. Все это как бы, ну и много других факторов. Все это как бы понятно наводит на неприятные мысли. И рано или поздно это, думаю, произойдет. Вот из того, что мы имеем сейчас, опять-таки, завтра все может поменяться. Надеюсь.